Добрый дзень. Што было і што будзе? Сёння мы прыгадваем галоўныя падзеі, якія адбыліся з краінай і з намі, а таксама паспрабуем зрабіць прагноз на блізкую і далёкую будучыню. Правильно трэба казаць, гаворыць радыё з Карыбы. Гэта беларуская служба радыё Свабода. Гаворыць і паказвае радыё Свабода. Жанчына можа быць і прэзідэнтам. Прыгожая жанчына. Мы маем право на мирный протест. 96-го года у нас выборов нема. Коли выборов нема, так у чему дельничать? Але мы робим не только книги. Ставить задачу сменится поколение. Мы прекрасно знаем, какой был результат. Таксама у сённяшняй праграме. Чья ўлада, таго і вера. Вот тады мы запазбегнем конфликт, так? У перадачы ўдзельнічаюць мае калегі Юрый Дракахруст і на Уменскай студыі на відэасувязі Віталь Цыганкоў. 22 жніўня 2015 году Беларусь стала краінай без палітвязняў. Сотні людзей віталі на Менскім вакзале вяртання экс-кандыдата на прэзідэнта Міколы Статкевіча. Дякую за падтрымку. Безумоўна, залішне казаць, што я не напісаў ніякага прашэння, ніколі не зрабіў бы гэтага. У дыктатуры скончыліся грошы, і яна будзе імітаваць дэмакратыю. І, на жаль, у этой сітуацыі, мне здаецца, апазіцыя зрабіла сабе пад. І я не ведаю, што зараз рабіць. Калі байкот не з'яўляецца маральным, бо гэта ўжо байкот слабакоў, якія не сабралі подпісы. І байкот можа прывесці да таго, што стануць лічыць подпісы. Але кандыдата, нібыта апазіцыйнага, таксама падтрымліваць нельга, таму што можа здарыцца так, што ўсе альтэрнатыўныя кандыдаты прызнаюць выбары сумленнымі. Віталій, у мяне пытанне да вас. Што змяніла ў беларускім грамадстве вызвалення палітвязняў? Я б сказаў, тры рэчы можна азначыць, і перш за ўсё вызвалення Статкевіча. Ён, як выйшаў, адразу вярнуў у палітычную атмасферу, у публічную палітыку тое, што называецца вулічнай маніфестацыяй. Сапраўды, пасля разгрому плошчы ў 10-м годзе не было ў Беларусі істотных такіх адвольных вулічных пратэстаў, якія узначаліў адразу Мікола Статкевіч, калі выйшаў на волі. Сотні, а нават і некалькі тысячаў людзей хадзілі па цэнтральных вуліцах Менску, і Менск зноў убачыў, што гэта магчыма, што гэта можна, што за гэта не хапаюць. Другое, сам Мікола Статкевіч, ён сваім учынкам, сваімі паводзінамі за кратамі, паказаў нейкі такі ўзор, магчыма, недаступны для іншых паводзінаў за кратамі, як можна адседзець ад званка да званка, не напісаць ніякага прашэння. І сапраўды, на жаль, гэта дастаткова такі максімалізм, які не можа быць падтрыманы ўсімі, паколькі гэта ўсё-такі здольныя на такое адзінкі. Мікола Статкевіч паказаў, што ён на гэта здольны. І трэцяе, самае галоўнае, прысутнасць палітвязняў, гэта было такое таўро на міжнародным іміджы Беларусі, аб якое спыняліся усялякія ініцыятывы ад інвестыцыяў да палепшэння адносінаў з Захадам. Пасля таго, як палітвязні былі вызваленыя, гэта адкрыла шлях да таго працэсу, які называюць лібералізацыяй адносінаў з Захадам. Магчыма, все-таки лепшае слово тут будзе нармалізацыя, але ён пачаўся менавіта пасля вызвалення палітвязняў, і праз кочкі-дарожкі, але ідзе і па гэты дзень.
Ну, вось Віталь кажа пра тое, што Еўразвяз ацаніў крок афіцыйнага Менску і зрабіў крок у адказ. І візавыя санкцыі адносна беларускіх урадоўцаў летась былі прыпыненыя, а сёлета скасаваныя цалкам. Юры, а ці не занадта пайшоў Еўразвяз насустрач Беларусі? Ведь, па вялікім рахунку, мала што змянілася ў Беларусі. Ну, ёсць розныя меркаванні на гэты погляд. Спрэчкі працягваюцца і зараз. Але я, напрыклад, асабіста не лічу, што гэта быў крок залішні. Бо справа сапраўды ідзе пра нармалізацыю. Шмат у свеце ёсць аўтарытарных рэжымаў, нават у якіх ёсць палітвязні, але з якімі Захад падтрымлівае нармальныя стасункі, без всялякіх санкцыяў. Вось, ну, Беларусь стала адной з іх. Пры гэтым, насамрэч, як бы ёсць пэўны набор морквачак, які Менску паказваюць і кажуць, што вот яны якраз будуць выдадзены ўжо за наступныя крокі. Вось. Так што в этом сэнсе санкцыі і іх зняццё, яно ўсё ж таки працуе як нейкі стымул, які падштурхоўвае афіцыйны Менск як бы для крокаў у правільным накірунку. Ну і яшчэ трэба сказаць, што ўсё ж таки важным фактарам для зняцця санкцыяў, зразумела, быў украінскі крызіс і пазіцыя Беларусі. Яе нельга назваць нейтральнай, але яна не была цалкам у рэчышчы крамлёўскай лініі, і гэта была ўзнагарода і за гэта таксама. Давайте цяпер пагаворым пра падзею, да якой афіцыйны Менск не мае ніякага дачынення. Святлана Алексіевіч. Галоўнай падзеяй году стала прысуджэнне ёй Нобелеўскай прэміі па літаратуры. Свабода вельмі падрабязна асвятляла нобелеўскія урачыстасці і выдала кнігу выступаў Святланы Алексіевіч на свабодзе. Я хочу гэтую кнігу зараз паказаць. І гэтая книга была прэзентаваная ў Менску. Она сидела и даже не мне рассказывала, хотя я не думаю, что я первую у нее спрашивала. Может быть, я немножко иначе как-то спросила. И она весь вечер проговорила о любви. Она говорила мне, что мне стыдно признаться, Света, мне стыдно признаться, но я его любила больше детей. Хочу похвалиться, я таксама маю аўтограф ад Святланы Алексіевіч. Віталь, скажыце, калі ласка, што змяніла ў беларускім грамадстве прысуджэнне Нобелеўскай прэміі па літаратуры Святлане Алексіевіч? Шмат чаго, і перш за ўсё гэта тое адчуванне, што Беларусь уступіла ў такі элітны клуб краінаў, у якіх ёсць свой уласны нобелеўскі лаўрэат. Менавіта не чалавек паходжання з нашых земляў, які заваяваў Нобеля недзе ў іншых краінах, а менавіта грамадзянін Беларусі, грамадзянін Беларусі, які стаў нобелеўскім лаўрэатам. І сярод нашых суседзяў, нагадаю нашым слухачам, ані краіны Балтыі, Літва, Латвія, Эстонія, ані нават Украіна, нашмат большая краіна за Беларусь, дагэтуль не маюць сваіх нобелеўскіх лаўрэатаў, грамадзян гэтых краінаў. А Беларусь ужо мае. І гэта ва ўсіх розных спрэчках ужо часам людзі апісваюць в сацыяльных сетках, як там в літаратурных дыскусіях, на розных літаратурных семінарах беларускія пісьменнікі ўжо могуць сказаць: зато мы маем свайго нобелеўскага лаўрэата, а вы не маеце. І гэтак далей. Мне здаецца, для беларусаў, для беларускага грамадства, якое часам даволі рэзка хварэе на нейкае самаедства і самапрыніжэнне, гэта вельмі важна. Гэта вельмі істотны і важны знак для гісторыі, для дзесяцігоддзяў, для гадоў, прынамсі, наперад. Ну, а другая такая заўвага, мне здаецца, вельмі істотная, што беларускае грамадства за гэтыя месяцы пасля таго, як Святлана Алексіевіч атрымала Нобелеўскую прэмію па літаратуры, пачынае прызвычайвацца да такой таксама нязвыклай для сябе раней думкі, што і з адзіным, і з уласным нобелеўскім лаўрэатам таксама можна спрачацца, таксама можна дыскутаваць, яго таксама можна крытыкаваць.
першыя дні гэта просто ўспрымалася людзьмі, по-мойму, занадта радыкальна, і людзі баяліся нават пра гэта заікнуцца. Але мне здаецца, это абсалютна нармальная і слушная і правільная думка, і цяпер беларускае грамадства вучыцца, як з гэтай думкай жыць, як можна асцярожна, але прынцыпова дыскутаваць нават з думкамі уласнага адзінага нобелеўскага лаўрэата. Это таксама важна. Юра, ці шмат змяніў Нобель Алексеевич у Беларусі? Я мяркую, што шмат змяніў. Адна лінія, это про которую Віталь ужо сказаў, это перамога. Прычым это перамога годная, это не перамога, скажем, у спорце, а это перамога ў высокай культуры, так бы мовіць, прызнаная ўсім светам. Варта сказаць, што беларусы перамогамі не балаваныя, і таму нават апытанні паказваюць, што гэта была радасць і свята не толькі для, скажем, там, якой-то эліты, інтэлектуалаў, это было народнае свята. І в этом сэнсе нават беларуская ўлада, так скрыгочучы, прамармытаўшы пару словаў віншавання, яна гэта адчувала. А другі момант, мне здаецца, больш такі канцэптуальны, это тое, што як бы прэмія Алексеевич была пэўным аргументам у спрэчках, што такое быць беларусам, што такое беларуская ідэнтычнасць, што такое быць беларускай. І я бы сказаў, што гэта быў аргумент. І, на мой погляд, ён спрыяў ўсё ж такі большаму адзінству беларусаў, меншай такой стыгматызацыі, падзелу на нейкія асобныя, як бы, гетта, калі хочаце. І я бы сказаў, што прэмія змяніла і Алексеевич таксама. Якім чынам? Яна стала, як бы, чуць тых, хто да пэўнага часу быў яе апанентам. Гэта засведчыла і прэзентацыя кнігі Святланы Алексеевич на свабодзе, якая адбылася ў Менску. Ад тэмы перамогі перайдзем у нашым падсумаванні да больш сумнай тэмы «Чарнобыльскі паўраспад». Так называецца рэпартаж нашых калегаў Алексея Знаткевіча і Александра Матафонова, зроблены да 30-й гадавіны Чарнобыльскай катастрофы. 30 гадоў. Перыяд паўраспаду радыеактыўнага цэзію-137, аднаго з радыеактыўных рэчываў, якое 26 красавіка 1986 году атруціла беларускую зямлю. Папа выехал. Тот уже давно на том свете. А здесь пока крепость. Нормально. Жить можно. Вот здесь берем воду. Я съездил, да. Поехал под Минскую Березину. Так мне работу нашли там. Надо коров пастить. 6 дней пастить, 1 день выходные. Я говорю, какой заработок? 150 рублей. Все при советских грошах. Так я говорю, это летом. А говорю, зимой что я получу? Копейки, говорю. Лисички сдаем. И для себя. Да уже никто на радиацию не обращает внимания. Юры, ці стаў перыяд паўраспаду цэзія-137 і перыядам паўраспаду пацярпелая Чарнобыля Беларусі, як вы лічыце? Я бы не сказаў, таму што гэта прыгожая метафора, але ўсё ж такі, мне так здаецца, Беларусь выжыла, і Беларусь, на мой погляд, псіхалагічна пераадолела ўсё ж такі Чарнобыль. То есть какого-то такого пастаяннага стрэсу, нездольнасці нічога рабіць, зацыкленасці на этой траўме, на этой катастрофе. У мяне такое адчуванне, што гэтага не было, бо такая все-таки воля людзей да жыцця, она аказалася мацней за гэты шок. Віталь, а ці згодныя вы з Юрам, ці не стаў Чарнобыль такой невылечнай траўмай для беларусаў, як, напрыклад, Галакост для габрэяў ці разня 1915 году для армянаў?
Так, я згодны з Юром, бо прагнозы некаторых аналітыкаў, якія даваліся ў 90-е, што ў Беларусі ўтвараецца чарнобыльскі соцыум, што ў тых рэгіёнах вакол Чарнобылю, ў Беларусі, Расіі, Украіны ўтвараецца нейкая нават асаблівая чарнобыльская нацыя, яны не спраўдзіліся па вялікім рахунку. Людзі жывуць з праблемамі сваіх дзяржаваў, і некаторыя іншыя праблемы выціснілі нават неяк чарнобыльскі боль, чарнобыльскую тэму. Больш за тое, некаторыя пытанні былі вырашаны, адселенне адбылося, людзі жывуць у новых раёнах, і вырастае новае пакаленне, якое нічым сябе ўжо не звязвае фактычна з чарнобыльскай тэмай і жыве як звычайныя астатнія беларусы. А акрамя таго, калі сапраўды адказваць на вашу аналогію, калі параўноўваць з галакостам ці разнёй армянаў, то і тут і беларуская дзяржава не раскалупвае гэты боль, яна не паводзіцца так, як в адрозненне ад тых трагедыяў, калі весь час пра гэта ідзе нагадванне, то тут якраз большая схільнасць, калі не замаўчаць, то прыглушыць чарнобыльскую тэму, не развіваць яе, не рабіць яе асноўнай і внутры Беларусі, і на міжнародным узроўні. Таму так і атрымліваецца, што і грамадства, в прынцыпе, да такой памкнення дзяржавы паставілася станоўча, таксама не хоча раскалупваць гэту тэму, а жыць далей. Дзякуй, Віталь. І цяпер мне крыху няёмка прадстаўляць наступны праект, цыкл інтэрв'ю пад агульнай назвай «Расія і я», якія я зрабіла з 12 кіраўнікамі постсавецкіх краінаў. Мяне выбачае тое, што я рэкламую не столькі сябе, а колькі іх. Шматгалоссе людзей, якія вырашалі наш лёс і лёс сваіх краінаў, гэта цікавая карціна эпохі пераменаў. Такого я в страшном сне предположить не мог. Но я не думал, что вообще такие люди могут родиться. Я не представляю, что бы было сегодня в балтийских странах, если не было бы НАТО. Нельзя воевать с русскими. Нельзя воевать с русскими, они воевать умеют. Тот же Киевский Майдан, репетиция была здесь в Кишиневе, только в отличие от Киева мы сдержались и не применили оружие. Если бы даже сегодня ожили сэр Уинстон Черчилль и президент Рузвельт, они бы тоже сказали, что Крым – это русский. На его стороне сатана, а с нами Бог. Поэтому мы непобедимы. Калегі, а што вы пачулі новага для сябе ў цыкле «Расія і я»? Віталь. Я, может быть, сказала бы не про новое, бо сапраўды некаторыя, канечне, моманты, тут не варта іх все пералічваць, былі пэўным адкрыццём. Я б сказала бы пра агульнае ўражанне, і оно такое, вось серыя вашых інтэрв'ю показала, наколькі далёка, скажем, разышліся цяпер постсавецкія краіны у сваім менталітэце, у сваім стаўленні да Расіі, у сваім стаўленні да сучасных сусветных і нашых рэгіянальных праблемаў. Здавалася б, выйшлі все з СССР, але наколькі далёка і ў розныя бакі пайшлі. Нават былыя прэзідэнты паказваюць, наколькі іхнія грамадствы проста ўжо часам прыналежаць да іншых цывілізацыйных нейкіх роляў, да іншых геапалітычных утварэнняў. І гэта сапраўды ўражвае, наколькі розныя людзі мы пабачылі розных людзей у серыі вашых інтэрв'ю. Я б хацела зрабіць інтэрв'ю з былым прэзідэнтам Беларусі, але, Юра, пытанне да вас. Што вы новага пачулі? Вы ведаеце, у меня было некае такое адчуванне, мне нават цяжка сказаць, з якога канкрэтнае інтэрв'ю, якой канкрэтнай фразай, але, ведаеце, як у Толкіена, што ўлада – это кольцо Саурона. Это цяжкі груз, які вельмі складана несці. Гэта вельмі вузкі калідор магчымасцяў. Гэта выклік прынцыпам, асабістым прынцыпам чалавека, якому даводзіцца так ці інакш ад іх адступаць дзеля рэальнасці, дзеля таго, каб ўсё ж такі выканаць сваё пакліканне. І это было бачна на ўсіх гэтых людзях. Яны вельмі розныя, но бачна, як улада змяніла іх усіх. Каго да лепшага, каго да горшага, але змяніла. Гэта той цяжар, які чалавеку, скажем так, лепш не насіць. Давайте пагаворым пра калідоры магчымасцяў.
Сёлета спаўняецца 25 гадоў беларускай незалежнасці. Можна весці адлік ад 25 жніўня, калі Верховны Савет надаў дэкларацыі аб суверэнітэце статус канстытуцыйнага закону. Можна ад 8 снежня, калі былі падпісаныя белавежскія пагадненні. Але ў любым выпадку Беларусь ужо 25 гадоў незалежная дзяржава. Віталь, як вы мяркуеце, ці будзе Беларусь незалежнай краінай яшчэ праз 25 гадоў на 50-годдзе сваёй незалежнасці? Я думаю, безумоўна будзе. Як кажуць вось в англійскай мове, мы на правільным баку гісторыі, ёсць такі выраз. В тым сэнсе, што апошнія дзесяцігоддзі, пакуль я не бачу, каб гэты тренд мяняўся, апошнія дзесяцігоддзі гэта гісторыя ўтварэння новых незалежных дзяржаваў ва ўсіх кантынентах, ва ўсіх рэгіёнах. Не было адваротнага прыкладу, не было такога, каб некая дзяржава, маючы незалежнасць і суверэнітэт, пазбавілася яго цалкам. Зразумела, дзяржавы утвараюць розныя міждзяржаўныя ўтварэння, саюзы, але гэта добраахвотна і гэта ўзаемавыгадна для іх. Я б нават сказаў, што мне здаецца, пэўныя геапалітычныя змены, это мой асабісты прагноз за вот гэтыя яшчэ 25 гадоў, могуць адбыцца на ўсход ад Беларусі. Ну, скажем так, асцярожна, мне здаецца, палітычная мапа Расіі трошкі зменіцца за гэтыя гады, так скажу мякка. Безумоўна, нейкія пераўтварэнні могуць быць і на захад ад Беларусі з еўразвязам, могуць стварыцца новыя канфігурацыі, нават новыя саюзы, не абавязкова менавіта еўразвяз астанецца ў такім выглядзе. Але я перакананы, што Беларусь, калі і будзе вступаць нейкія ўтварэнні, то добраахвотна і як незалежная суверэнная дзяржава. А і давайте зараз вернемся больш чым на 25 гадоў таму. У 1990 годзе пісьменнік Владзімір Арлоў напісаў знакамітае эсэ «Незалежнасць – гэта». Сёлета мы для гісторыі запісалі, як аўтар чытае сваё эсэ. Незалежнасць – гэта калі твой бацька пойдзе ў ЗАГС, каб атрымаць дакумент, што ты сапраўды нарадзіўся, і што цябе назвалі ў гонар дзеда Рыгорам, і кабета, якая сядзіць там, спокойно выпишем ему этот документ, а не вытягнет со стола справочник личных именов СССР и не будет, размахиваючи им, исторично тлумачить твоему батьку, что он может без проблем назвать сына Файзулой ці нават Мамаем, а вось Рыгором не может, бо такого имя просто не існуе в природе, а существует нормальное человеческое имя Григорий. Незалежнасць – гэта калі ніхто не страшыць цябе, што твой народ не зможа выжыць без вялікага старэйшага брата, бо не мае сваіх баксітаў ці алмазаў. І ты разумееш, што зусім дарэмна шкадаваў гаротных галандцаў ці бельгійцаў, якія не маюць ні алмазаў, ні баксітаў, ні нават старэйшага брата. Незалежнасць – гэта калі ад нараджэння да скону пачуваешся сваім чалавекам на сваёй зямлі. Я веру, што калі-небудзь так будзе, бо іначай проста не варта жыць. Дагэтуль актуальнае эсэ Владзіміра Арлова «Незалежнасць – гэта». Юра, як вы мяркуеце, от праз 25 гадоў будзе незалежнасць такой, як яна нам уяўляецца ці марыцца цяпер? Тое, пра што мы думалі 25 гадоў, гэта зусім не тое, што цяпер. Ну так, это, ведаеце, нагадывае жарт, што ўсё будзе так, як ты хочаш, але не так, як ты это себе уяўляеш. Вот в этом сэнсе можна паглядзець на гэты выступ Владзіміра Арлова. Тут ведь бачыце, як атрымалася. Шмат што, пра што ён гаварыў, сапраўды спраўдзілася. Скажем, ну, можно прыгадаць, беларусы не воююць у чужых войнах. Беларусы, урэшце рэшт, ну, самі вядуць сваю гаспадарку. Але з іншага боку, яны не сталі, скажем, галандцамі, пра якіх прыгадваў Владзімір. І ведаеце, вот тады, скажем, в 90-м годзе так здавалася, што вот ці мы станем галандцамі, ну, кшталту галандцаў, кшталту палякаў, ці, на жаль, распусцімся ў Расіі. Але не атрымалася ні тое, ні тое. Ні палякамі,
не стали, кшталту Польши не стали. И в России так само не растварились, кому-то на жаль, кому-то на счастье. И я меркую, что праз еще 25 годов шмат чаго, про что мы як бы вось марым, яно насамрэч спраўдзіцца, але магчыма не ў той форме. Это ведаеце, як дзеці думаюць, вот я стану дарослым и буду есть морозиво, колькі захочу. И справа в тым, что да, калі ты робішься дарослым, ты сапраўды можешь есть морозиво, колькі ты захочешь. Але счастье уже не в морозиве. Давайте вот ад ретроспекции теперь перейдем до прогнозов. Прынамсі, до прогнозов на конец гэтага году. Увосень чакаюцца парламенцкія выборы. Віталь, ваш прогноз, ці будуць нейкія нечаканасці? Ну, безумоўна, калі казаць пра нечаканасці, мы думаем пра тое, ці будуць дапушчаныя нейкія апозіцыянеры па выніках гэтых выбараў у палату прадстаўнікоў. Мне здаецца, тут будзе вайна інтэрпрэтацыяў, бо мне это уяўляецца так. Нейкія людзі, якія пройдуць палату прадстаўнікоў, уладныя журналісты, аналітыкі будуць прадстаўляць іх як апозиционеров, и сами они будут называть себя оппозиционерами. А сапраўдная оппозиция, представники оппозиционных политических партий, яких не пропустят в палату, и она будет заявлять, что гэтые люди ни в якім разе не являются оппозиционерами, и улада просто их призначила оппозиционерами. Вот такое мне является картина такая. И гэта сапраўды вельмі складаная проблема для улады, для Александра Лукашенко, бо с одного боку столькі, як мы уже сегодня казали, морквачек привязано вось до гэтага решения. Пропустить кого-нибудь в палату прадстаўнікоў, Захад намекае, што ад гэтага адносіны могуць палепшацца не толькі палітычныя, але і эканамічныя. Але з іншага боку, Александр Лукашенко памятае, колькі яшчэ в пачатку нулевых у палаце прадстаўнікоў дастаткова невінная апозіцыйная група «Рэспубліка» з некалькіх чалавек, колькі прынесла ему галаўного боля, і як ему гэта не патрэбна. І тут вось ён менавіта, я думаю, разрываецца паміж неабходнасцю і нежаданнем гэта рабіць. І я думаю, рашэнне будзе прымацца ў самы апошні момант. Калі казаць пра нечаканасці, то нечаканасцю леташняй прэзідэнцкай выбарчай кампаніі стаў узлёт папулярнасці Татьяны Короткевич. Меня зовут Татьяна Короткевич. Я хочу стать президентом Беларуси и выступаю за мирные перемены, которые обеспечат нам устойчивое развитие страны и откроют перед нами новые перспективы. Я иду в президенты, чтобы каждый был услышан, чтобы мой сын, ваши дети, мы все вместе сказали, мы остаемся здесь, в Беларуси. У нас есть здесь будущее, и мы в нем уверены. Юра, як вы адкажаце на такое агульнае пытанне? Ці дапусціць улада каго-небудзь з апозіцыянераў, розных апозіцыянераў у палату прадстаўнікоў? Ведаеце, я бы сказаў, што 50-50 пополам. Ёсць меркаванне, чаму это трэба зрабіць і ці варта зрабіць. Бо сапраўды ёсць морквачкі, хочется як бы іх пакаштаваць, а цана як бы выстаўленая за гэта. І мы бачым зараз, як цэнтральная выбарчая камісія робіць нейкія жэсты ці імітацыю, але ніхто зараз не гаворыць, не ваша сабачья справа, як мы правядзем выбары. Такой тон уже его нема. Вось, это з аднаго боку. З другога боку, ну, як той казаў, ад добра не шукаюць. І в этом сэнсе біяграфія самога Александра Лукашэнкі, часоў Верховнага Совету, паказваюць, як часам марыянеткі абрываюць ніткі. Сітуацыя цяжкая, і нават, так бы мовіць, за вести некоторых, як бы, скажем так, ручных оппозиционеров в парламент, а раптом что там от их пачнецца. І в этом сэнсе, я думаю, што шмат людзей у сістэме ўлады кажуць, што жылі пры стэрильным, так бы мовіць, парламенце і пражывем яшчэ і будзе спакайней. І вот, наколькі я разумею, две вот этыя групы там паміж сабой як бы змагаюцца, спрачаюцца, што знаходзіць нейкае адлюстраванне і ў, скажем, СМІ, і як там оно складзецца, зараз складана сказаць однозначно. Ну, калі все ж таки так вот рызыкнуць прагноз, я бы сказаў хутчэй так. У новым сезоне Белсату мы спраўдзім. Вызваленне палітвязняў, зняццё санкцыяў адкрыла чарговую старонку ў стасунках афіцыйнага Менску і Захаду. Яны перажываюць яшчэ адну адлігу.
Приезжайте к нам. Вы получите столько сил и здоровья, сколько ни в одной точке мира. Это я вам обещаю. Ну, як бачимо, з уладамі так, адліга. А з грамадствам, Віталь? Ведаеце, з грамадствам не все так проста. Калі ўжо браць гэтае слово адліга, то нагадаем, што яно з'явілася ў 60-е гады, калі пасля сталінскіх, ну, нават не замаразкава, а сталінскага жорсткага кіравання Хрушчоў прапанаваў менавіта больш такі ліберальны стыль, і інтэлігенцыя атрымала магчымасць гаварыць тое, што думала, здымаць фільмы, пісаць кнігі і гэтак далей. І гэта назвалі адлігай. Сапраўды было вельмі ўдалае такое прыдумана слова. Але справа тым, што адліга сапраўды пачынаецца зверху. Верхі кажуць, што ўжо можна, ўжо трошкі можна больш гаварыць, можна больш дзейнічаць, але да грамадства так хутка адліга не распаўсюджваецца. Вот мы зараз і бачым, як я казаў пра вулічныя маніфестацыі, калі першую вельмі асцярожна прыйшло некалькі сотняў чалавек, потым ужо прыйшло там 1000 на вулічную маніфестацыю, прапанаваную Міколам Статкевічам. І здавалася, што можа яно нарастаць. Людзі ўбачылі, што можна, што за гэта нічога не робяць. Нават першыя тады яшчэ штрафы нават не збіралі. Але бачым, што нарастання не ідзе. Снежнева камяка не атрымалася. Наступныя некалькі акцыяў сабралі тыя ж самыя 500 000 чалавек. І гэта шмат чаго кажа пра грамадства. То бок грамадства, яно в эту адлігу так хутка не верыць. Грамадства прывыкла да замаразкаў, грамадства прывыкла да рэпрэсіяў, ёсць атмасфера страху, і гэта зусім не адбываецца там нават за паўгады, год, пакуль такога пералому да нейкай грамадскай актыўнасці, да таго, што грамадства паверыла, што ад іх, ад актыўнасці людзей нешта залежыць, на масавым узроўні мы такого не бачым. Грамадства па-ранейшаму з'яўляецца замарожаным. І цікава, што калі вот мы говорили пра выбары, нават улада адчувае, што, можа быць, занадта ўжо пасіўна паводзіць сябе і грамадства, і палітычныя партыі. Забаўна, што падчас апошняй перадачы па ОНТ, якую вядзе Гікін, там была апытанка, ці трэба павялічваць ролю палітычных партыяў падчас выбараў. І мы ведаем, як робяцца апытанкі, там іх вынікі. І там было ці не 80 альбо нават больш процентаў гледачоў ОНТ прагаласавалі за тое, што палітычныя партыі трэба больш актыўна выкарыстоўваць выбарах, яны павінны актывізіравацца. Но мне смешныя гэтыя вынікі. Нават сапраўдныя былі б менш, а тым больш сярод тых запрошаных гледачоў ОНТ. Гэта паказвае, што ўлада і выбары хоча правесці, скажем так, больш актыўна, з большай такой, скажем, карцінкай для захаду. Але, паўтаруся, адпаведнага водгука з боку грамадства пакуль няма. Яно больш прывыкшае для замаразкаў. Мы ў гісторыі пасля адлігі неаднойчы назіралі замаразкі ў 2010 годзе пасля кароткага перыяду лібералізацыі. Ці адбудзецца гэта цяпер? Это складанае пытанне. Скажем так, гэта можа адбыцца ў тым выпадку, калі у грамадстве здарыцца нешта, чаго ўлада перапалохаецца. Бо і зараз па яе паводзінам бачна, што над Александром Лукашенком, так бы мовіць, заўсёды існуе досвед Гарбачова. Распусціў краіну, страціў уладу. Чаму? Таму, што дапусціў слабасць. І ён увесь час імкнецца не стаць Гарбачовым. Для яго это такі жыццёвы прынцып. Да таго ж, ніхто не адмяняў Расею. Расея ёсць, Расея дзейнічае, і ўжо бачна, што нават цяперашнія такія кволыя спробы Менску ўсяго толькі наладзіць стасункі з Европай, в прынцыпе, Маскве не падабаюцца. І таму, какой-то паўтор снежня 10-го году, магчыма, быў бы ім і выгадны. Але, вось зараз я мяркую, што ўсё ж такі, калі выбары пройдуць больш-менш прыстойна, восеньскія, калі ўсё ж такі некалькі чалавек патрапіць, якіх можна трактаваць як апазіцыю, то нейкія наступныя крокі насустрач будуць зроблены. А тое, што гэта не будуць крокі там, што Беларусі, я не ведаю,
НАТО прымуць ці развяз, но это відавочна, таму што па вялікім рахунку Беларусь як была аўтарытарнай дзяржавай, як і застаецца. Але для людзей, якія жывуць в сваім часе, як бы, што называецца, нюансы маюць значэнне. Ці маюць рацыю мае калегі, мы даведаемся праз некалькі месяцаў. Нягледзячы на цяжкасці і расчараванні, 25-я гадавіна незалежнасці настройвае на аптымістычны лад. Часам за паўсядзённымі праблемамі мы не заўважаем, як сталее нацыя, як незваротным робіцца наш шлях. І вядомы вокліч набывае іншы сэнс. Што адбываецца? Жыве Беларусь. І гэта не толькі патас, але і канстатацыя. Такі кантэкст тых падзеяў, пра якія мы разам з Юрыем Драгахрустам, Віталём Цыганковым думалі, спрачаліся, шукалі адказы разам.